Вітаю вас, сябры, мяне завуць Іван. У гэтым выпуску мы працягваем знаёміцца з кнігай Мікола Маляўкі «Сядзіба» або «Хата з змачанай душою». Пры хаце заўсёды быў агарод. Зямля, на якой садзяць бульбу, вырошчваюць капусту і агуркі, буракі і моркву, рэдзьку і рэпу, цыбулю і часнок. Гаспадар арэ і засеявае агарод, скародзіць і абганяе бульбу, абкошвае ўзмешкі пры плоце, а жонка і дзеці прыбіраюць грады, полюць і паліваюць іх у спякоту, каб парадыў ураджай восенню. На шчодрай градцы і сакрэт вырас. На гурках не будзе пустацвету, калі іх пасадзіць увечары. Добра ведае гаспадар, дзе што і калі трэба садзіць і сеяць. Угноівае зямлю, дбае пра севазварот, чаргуючы розныя культуры. Жыта і бульбу, ячмень і цукровыя буракі, лубін і зноў жа бульбу. Ад продкаў дайшла да нас парада. Для паляпшэння пясчаных палёў добра жоўты лубін. Зямлю пад яго аруць увосені. Сеюць лубін рана вясною, барануюць, а потым у самы час красавання заворваюць плугам. І яшчэ быў адзін клопат у гаспадара. Сад. Мала зямлі меў, а ўсё-такі знаходзіў куточак для пладовых дрэў, каб парадаваць белым налівам, антонаўкую ці малінаўкую дзяцей, самому з'есці яблык і гасцей пачаставаць. Не думайце, аднак, што сад сам расце. Дрэвы, як і людзі, хварэюць, мёрзнуць і сохнуць. Іх трэба падкормліваць, ратаваць ад розных шкоднікаў. Вось яшчэ адна парада са старога календара. Пад кожнай яблыняю пасейце пажменне канаплянага насення. Яно прарасце, сяблінкі падымуцца і праб'юцца між галінкамі кроны. Усё лета на дрэве не будзе шкоднікаў, а яблыкі паспеюць адзін у адзін, чыстыя і крамяныя. І сёння ў вёсцы на кожнай сядзібе жыве сад. Вялікі ці малы, хоць некалькі дрэўцаў. Прыгожа цвятуць вясною вішні і слівы, яблыні і грушы. Пройдзе колькі месяцаў, і казка паўтараецца ў новых, вясёлкавых колерах. Бялеюць, ружавеюць, залацяцца ў лісці спелыя яблыкі. Як зоркі-знічкі падаюць яны ноччу ў росную траву і ў нашы сны. З павагаю адносьцеся да культуры і спадчыны нашага народа. Да новых сустрэч!